Кніга выхаду, раздзел 1. Гэткія імёны сыноў Ізраіля, якія разам з Якубам увайшлі ў Егіпет. Кожны увайшоў са сваёй сям'ёй. Рубен, Сімеон, Леві, Юда, Ісахар, Забулон і Беньямін, Дан і Нефталі, Гад і Асер. Такім чынам, усіх іх, што выйшлі са сцёгнаў Якуба, было 70 асоб, а Язэп быў у Егіпце. Калі ён памёр, і ўсе яго браты, і ўвесь той род, сыны Ізраіля размнажаліся, узмачняючыся, дужэлі і хутка запаўнялі зямлю. Між тым, узняўся над Егіптам новы цар, які не ведаў Язэпа, і сказаў свайму народу: «Вось народ сыноў Ізраіля, шматлікі і мацнейшы за нас. Прыходзьце, давайце разумна абыдземся з ім, каб ён не размножыўся, бо калі выбухне супраць нас вайна, ён далучыцца да нашых ворагаў і, скарыўшы нас, выйдзе з зямлі». Такім чынам, для іх паставіў ён наглядчыкаў работ, каб вынішчалі іх цяжарам, і пабудавалі яны для фараона гарады, каб захоўваць прыпасы, Пітом і Рамесас. І чым болей іх прыгняталі, тым больш яны размножваліся і раслі. Дык егіпцяне пачалі дужа баяцца сыноў Ізраіля і загналі іх у нявольніцтва. І да гаркаты даводзілі жыццё іх цяжкімі работамі над глінай і цэглай, і праз розную службу, якую прыгняталіся яны ў зямельных справах. І сказаў цар егіпецкі павітухам гебрайскім, адна з якіх звалася Сефраю, другая Пуваю, загадваючы ім: «Калі будзеце прымаць роды ў гебраек і надыдзе час нараджэння, то глядзіце, калі будзе дзіця мужчынскага роду, забівайце яго, калі будзе жаночага роду, захоўвайце». Але павітухі шанавалі Бога і не зрабілі згодна пастановы цара егіпецкага, а зберагалі хлопчыкаў. Заклікаўшы іх да сябе, цар сказаў: «Чаму ж гэта? Чаму пажадалі вы рабіць, каб ратаваць хлопчыкаў?» Яны адказалі: «Гебрайкі не такія, як егіпецкія жанчыны, бо яны здаровыя, і яны нараджаюць перш, чым мы прыходзім да іх». Таму Бог добра абышоўся з павітухамі, а народ разрастаўся і рабіўся вельмі дужым.